Мы помним каждое имя войны, каждое имя твое, солдат. Миколай Васильевич Шишкин, фронтовик, командир роты партизанского отряда «Звезда», секретарь Крынковского подпольного райкома комсомола, ветеран Великой Отечественной войны. Боевые заслуги Миколая Васильевича Шишкина отзначены высокими узнагародами, орденом Червоной Зорки, медалями партизану Отечественной войны первой и другой ступени. Война застала Миколая Шишкина у Вільнюсе, где он проходил службу у радах Червоной армии. И шли первые жорсткие бои. Миколай был поранены, контужены и трапил у полон. У сакавіку 42 года Шишкин разом с 10 боевыми сябрами здзейснілі побег с фашистского плена. Пробирались на ўсход, ближэй до линии фронта. Спыніліся ў вёсцы Жорнаўка Крынкаўскага сельсавета, дзе пазней і стварылі першую партызанскую групу. У 1943 годзе на тэрыторыі Береставіцкага района быў створаны партызанскі атрад «Звязда». Камандзірам першай роты атрада быў назначаны Миколай Васильевич Шишкин. Под яго кіраўніцтвам народныя мсціўцы вядуць рэльсавую вайну. Узрываюць чыгунку на перагонах Ваўкавыск-Беласток, Ваўкавыск-Барановичы, Кузніца-Беласток, Кузніца-Гродна. 17 знішчаных чыгуначных составаў. Узрывы на Крынкаўскай электрастанцыі і Яйцоўскім спіртзаводзе. Дзясяткі кіламетраў знішчанай тэлефонна-тэлеграфнай сеткі. Усё гэта было зроблена толькі за адну зіму 43 і вясну 44 года. У красавіку 1944 года Шишкіна назначаюць сакратаром Крынкаўскага падпольнага райкома комсомола.